Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаны з гэтай справай. Сёння будзем размаўляць пра камяні. А ў госці да падкаста завітаў беларускі гісторык і даследчык Дзмітрый Скварчэўскі. На пачатку хачу падзяліцца, як увогуле прыйшоў да гэтай тэмы. На пачатку чэрвеня гэтага года Александр з праекта «Родны край» апублікаваў сторыс і пасля відэа, што на могільцах у вёсцы Тэйкі быў знойдзен камень-ахвярнік. Пабачыўшы гэтую навіну, задумаўся, што не так часта ввогуле бачыцца ў стужцы, каб нехта дзяліўся сваім інтарэсам да спадчыны камянёў. Адпаведна, і прыйшла думка, а наколькі цікавая гэтая знаходка грамадству і што мы ўвогуле мусім ведаць пра камяні. Так і склалася размова нас з Дзмітрыем. Гаворым мы пра сутнасць камянёў, узгадваем Тэйкі і той самы камень-ахвярнік і абавязкова закранаем тэму музею валуноў. Каб не турбаваць падчас праслухоўвання, нагадаю на самым пачатку, што падтрымаць праект можна двумя спосабамі: альбо праз пляцоўку на кшталту Patreon, Boosty ды PayPal, альбо набыўшы складанку «Дзень жыцця спадчыны». Усе спасылкі будуць у апісанні. Ну а цяпер будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем! Ведаеце, калі мы гаворым пра спадчыну камянёў, то найперш мы будзем гаварыць пра такую катэгорыю, якую называюць сакральныя ці святыя камяні. А вось ужо у гэтую агульную катэгорыю ўваходзіць дастаткова шмат, скажам так, відаў, тыпаў гэтых камянёў. Гэта могуць быць там легендарныя камяні, гэта могуць быць камяні, якія звязаныя з паданнямі пра захаваныя пад імі скарбамі. Гэта могуць быць камяні, звязаныя з паданнямі пра скамянелага чалавека ці жывёлаў. Гэта могуць быць культавыя камяні, якія былі задзейнічаны так ці інакш у пэўнай абрадавай дзейнасці. Гэта могуць быць камяні, якія выкарыстоўваліся ў пэўных прагматычных мэтах, ну, напрыклад, так тыя ж там надмагіллі. Гэта можа быць культавая скульптура там дахрысціянскага часу, напрыклад, тыя ж там стоды, ідалы. То бок тут дастаткова шмат, што мы можам мець на ўвазе пад гэтым тэрмінам. І паўсюль будзе свая такая, ну, пэўная спецыфіка. Зразумела, вы закранулі ось могліцы, ну, але ж гэта па сутнасці, калі камень быў крышачку так апрацаваны і перанесены на іншае месца. У большасці выпадкаў гэта камяні застаюцца на плюс-мінус на сваіх месцах і з імі праводзяцца нейкія дзеянні. Можа быць і так. На самой справе мы не заўсёды ведаем, ці камень перамяшчаўся. Праўда, мы можам здагадацца, ці было нейкае фізічнае ўздзеянне, да, бо калі чалавек прыкладаў руку да валуна, так, ён нешта апрацоўваў, гэтыя сляды застаюцца, яны бачны. Таму, як бы зноў жа, у катэгорыю святых, шанаваных камянёў могуць уваходзіць як цалкам прыродныя помнікі, так і тыя, якія ў рознай ступені апрацаваныя чалавекам. Пры гэтым, зноў жа, тут не абавязкова перамяшчаліся гэтыя камяні ці не. Тут мы ўжо проста гаворым пра той момант, да, на якім мы ўжо фіксуем гэтую спадчыну. І можа быць, я не ведаю, ці будзе такое пытанне ці не, але, ну, так у меня з'явілася думка, што варта было падразу акрэсліць пэўную такую тэрміналагічную розніцу. Бо часта можна заўважыць там у СМІ, нават у навуковых публікацыях пэўную блытаніну ў тэрмінах, да, там святыя камяні, сакральныя камяні, культавыя камяні, там гістарычныя камяні. Што ёсць што? Часам мы гаворым пра культавыя камяні ў дачыненні да тых помнікаў, якія не з'яўляюцца культавымі. Адпаведна, ну, што такое культавы камень? Значит, калі так па-простому гаварыць, гэта той камень, які так ці інакш быў уключаны ў абрадавую дзейнасць чалавека. Гэтая дзейнасць можа быць калектыўная, там, на ўзроўні сям'і ці грамады, вёскі, ці нават там некалькіх вёсак ці ўсяго рэгіёна. Так, тут розныя бываюць маштабы шанавання. Гэта можа быць нейкая індывідуальная абрадавая практыка, там, напрыклад, абраканне, калі чалавек захацеў там пазбавіцца ад хваробы ўласнай ці, напрыклад, там свайго дзіцёнка, ён сам індывідуальна ідзе да такога камня і праз яго звяртаецца да вышэйшых сілаў. Гэтыя абрадавыя дзеянні могуць насіць як каляндарны характар, да, нейкія святы, якія прымеркаваныя. Вось, дакладней так, гэта святкаванні, якія прымеркаваныя да вось гэтага месца. Там, напрыклад, маглі святкаваць купалле. Ці шэраг камянёў быў уключаны вось гэтую абрадавыя практыкі ў так званую маладзіковую нядзелю. Гэта
першая неделя пасля таго, як з'яўляецца сярпок маладзіка на небе. І быў звычай хадзіць да святых крыніц і да камянёў у тым ліку. То бок вось гэта мы маем на ўвазе, калі мы гаворым пра культавыя камяні. Дарэчы, забыўся, яшчэ таксама пэўна народна-медыцынскія практыкі сюды можна далучыць. Па сэнсе я пра гэта і сказаў, вось акрэслім, гэта нейкія каляндарна-абрадавыя дзеянні ці народна-медыцынскія, так? Вось, гэта культавыя. Але не кожны камень з'яўляецца культавым. Не кожны камень быў уключаны у гэтую абрадавую дзейнасць. Праўда, бывае такая сітуацыя, што, напрыклад, там у 19 стагоддзі мы маем звесткі, што той ці іншы камень быў уключаны ў абрадавую практыку, але ў нашы дні ўжо гэтага няма. І фактычна камень губляе свой культавы статус актуальны, але прынамсі мы ведаем, што ён меў гэты культавы статус у гістарычным перыядзе. Тут, конечно, зноў-такі мы можам далей разважаць, што мы ж далёка не пра ўсе камяні ведаем звесткі хаця б з 19 стагоддзя. Адпаведна, можа быць, калісьці ён быў культавым, а можа быць і не. Але ў любым выпадку тут мы звычайна будзем карыстацца такім тэрмінам сакральны камень ці святы камень. Гэта такая вельмі шырокая катэгорыя, якая аб'ядноўвае і вось гэтыя так званыя культавыя камяні і так званыя гістарычныя камяні, якія звязаны з той ці іншай гістарычнай падзеяй, гістарычнай асобай. Фактычна вось усе гэтыя такія шанаваныя камяні можна вось аб'яднаць гэтай катэгорыі святы ці сакральны камень. Сакральны гэта больш такая навуковая дэфініцыя, запазычаная. Святы камень гэта больш што характэрна ўжо для нашай уласнай тэрміналогіі. Пры гэтым зноў-такі варта падкрэсліць, што святы камень, ён можа быць называцца і богаў камень, і чортаў камень. Але ў абодвух выпадках ён будзе святым для чалавека традыцыйнай культуры. Таму, адпаведна, кожны культавы камень з'яўляецца святым, сакральным, але не кожны сакральны камень, у сваю чаргу, можа быць культавым. Проста, часам такія блытаніна, яна назіраецца, але ўсё роўна такія акалічнасці трэба мець на ўвазе. А вам, як навукоўцу, гэтая блытаніна наколькі ўвогуле вока рэжа? Наколькі гэта істотна, калі вы такое сустракаеце там у тых жа публікацыях, у кнігах, не ведаю, чуеце на канферэнцыях нейкіх? Ведаеце, як навукоўцу канкрэтна, гэта мне асабіста можа не зусім замінае, бо я ў галаве магу трымаць гэтую думку, што проста ў нас няма звестак, напрыклад, так? Але тэарэтычна 300-400 гадоў таму можа гэты камень быў культавым. Тут проста справа іншая. Тут хутчэй будзе праблема не ў навуковай дакладнасці, хаця гэта, канешне, безумоўна важна, як даследчык я буду выступаць за навуковую дакладнасць перадусім. Але праблема ў тым, што нярэдка з падобных паведамленняў складваюцца сучасныя традыцыі шанавання, сучасныя практыкі. І вось тут ужо ўзнікае такое пытанне, у тым ліку этычнае, для тых людзей, якія дапускаюць падобную блытаніну. Фактычна, так зноў жа будзем груба казаць, што нехта можа прымусіць шырокія колы людзей маліцца звычайнай камянюкі, якая ніякага дачынення не мае да менавіта аўтэнтычнай сакральнай традыцыі. Гэта будзе падман. І конечно, з гэтага, скажем так, з гэтай кропкі гледжання я все ж таки лічу, што трэба быць карэктным у тэрміналогіі, прынамсі для даследчыкаў, бо, яшчэ раз падкрэслю, часам і калегі дапускаюць такія, некарэктныя значэнні, а потым мы бачым, з гэтага часам бываюць вырастаюць такія цікавыя прыклады. А ці не ёсць гэта ўвогуле стварэнне новай сакральнай традыцыі? Напрыклад, праз 200-300 гадоў будуць вывучаць гэтыя прыклады, і гэта будзе прыклад таго, як увогуле з'явілася гэтая традыцыя, праз памылку гістарычную. Гэта, безумоўна, будзе прыкладам стварэння новай традыцыі, але тут зноў жа ўзнікае пытанне, што такое шанаванне валуноў. Так? І калі мы гаворым у кантэксце аўтэнтыкі, што такое шанаванне камянёў для чалавека традыцыйнай культуры, для нашых продкаў. І чаму ўвогуле камень пачалі шанаваць? Гэта таксама такая значная праблема, гэта пытанне, на якое трэба адказаць. Тут адказ такі будзе, што праз камень дзейнічаюць вышэйшыя сілы. Праз камень дзейнічае Бог, праз камень дзейнічаюць багі. Каля камянёў адбываюцца пэўныя такія незвычайныя цудадзейныя прэцэдэнты, у тым ліку пазбаўленне ад хваробаў. Яшчэ раз, камень гэта той інструмент, гэта той аб'ект, праз які дзейнічаюць вышэйшыя сілы. Таму яго і пачалі шанаваць. Бо камянёў жа, мы ведаем, дастаткова шмат. І нават у ваколіцах аднаго населенага пункта мы можам бачыць дзесяткі ці нават сотні камянёў, але шанаваны можа быць ніякі.
ці, напрыклад, будзе шанаваны толькі адзін, прычым не самы нейкі такі выдатны, не самы прыгожы, там не самы вялікі, але менавіта праз яго дзейнічаюць вышэйшыя сілы. І таму гэты культ ён і мае сэнс, так, ён можа быць рэалізаваны, чалавек можа звязацца з вышэйшымі сілы праз гэты камень, праз пэўнае абрадавае дзеянне каля гэтага камня, праз малітву каля гэтага камня. А вось калі у выніку такой нейкай памылкі ці хтосьці сам прыдумаў, сам назваў, сам паказаў, там няма ніякай вышэйшай сілы, там канал гэта не працуе і хутчэй за ўсё не запрацуе. І адпаведна ўсе гэтыя намаганні яны будуць марнымі, то бок гэта такі пэўны псеўда гэта культ будзе сапраўдны, так, але пры гэтым ён нікуды не зможа прывесці. Я тут зноў жа у якасці прыклада магу згадаць, вось у Мінску якраз такі ёсць, калі там, я думаю, вы ў гугле заб'ёце, вы адшукаеце звесткі пра камень з выявай жабы, там нейкі святы камень у Крупцах і там цэлыя такія гісторыі, тэорыі. Але гэты камень, гэтыя лініі створаныя майстрам балгаркай у нашы дні, гэта вядома, фактычна проста такая паркавая дэкаратыўнае мастацтва, але ўжо нехта там бачыць нейкую сакральнасць і нават спрабуе, там заўважаны былі сляды нейкага такого там культа, шанавання каля яго. Але зразумела, што праз такія прыклады дэкаратыўнага мастацтва, хаця, можа быць, і багі і там пачуюць, я не ведаю, я не магу адказаць дакладна, але прынамсі мне гэта так бачыцца. Ці правильна я ўвогуле разумею, што тая спадчына камянёў, якую мы маем, гэта ўсё наступствы зледзяненняў? Так, безумоўна, камяні, амаль што ўсе, якія мы маем на сёння на нашай зямлі, гэта тое, што нам засталося ў спадчыну ад некалькі аледзяненняў, якія адбываліся ў розныя гістарычныя эпохі. І гэта мы цалкам ведаем, праз тое, што была навука, і пра гэта даведаліся. А людзі тых часоў, як яны ўвогуле тлумачылі з'яўленне камянёў, асабліва валуноў? Ці было ў них некае тлумачэнне, некае міфічнае, што быў маленькі камень, тут здарылася цуда, ён пачаў расці, і вось вырас валун здаровы на 5 метраў абхват? Безумоўна, нашы продкі мелі ўяўленні, яны мелі паданні пра тое, як з'явіліся камяні, ў цэлым, і той ці іншы камень у прыватнасці. Канешне, як і ўсё, што мы бачым у навакольным свеце, гэта створана Богам, гэта створана Богам ці са сваім паплечнікам. Напрыклад, для беларускай касмаганічнай традыцыі характэрны паданні пра стварэнне свету Богам і яго паплечнікам. У міфах яны завуцца Бог і над багамі Бог, ці Бог і чорт. І вось, звычайна, Бог стварае свет, які мы ведаем, але элементы ландшафта часам бываюць створаны яго паплечнікам. Таму, канешне, ўсё гэта створана, камяні створаны вышэйшымі істотамі. Плюс ёсць паданні, што камяні яны растуць з зямлі, яны раслі да пэўнага часу, але потым яны перасталі расці і яны засталіся ў тым выглядзе, як гэта было. Чаму перасталі расці? Ёсць розныя паданні, сутнасць, калі так сцісла, у тым, што Бог ці Божая маці ішла па зямлі, ударылася нагой аб камень, і, адпаведна, з тых часоў камяні перасталі расці. Такое было паданне. Акрамя гэтага, калі мы закранулі тэму такіх сакральных камянёў вялікіх памераў, то ёсць паданне пра тое, што гэта, напрыклад, скамянелы дом, ці гэта можа быць скамянелы бык, скамянелы конь. І вось, адпаведна, гэта ўжо людзі так суадносілі з тымі ці іншымі памерамі аб'екта, прадмета ці жывой істоты, якая ператварылася ў камень, ці чалавека ў тым ліку. І адсюль з гэтай паданні з'яўляецца. Таму вось так нашы продкі тлумачылі паходжанне камянёў. А вы кажаце, што часткова тлумачылі тым, што гэта скамянелы конь, бык і гэтак далей. А ці вядома ўвогуле спробы раскалоць камень і дастаць таго скамянелага каня быка, каб пратэставаць гэтую гіпотэзу?
ці сапраўды там ён ёсць? Па тых звестках, якія мы ведаем, усё ж такі нашы продкі такім не займаліся. Калі мы гаворым пра часы існавання традыцыйнага грамадства, людзям гэта было не ўласціва, а не было ніякай патрэбы падобным чынам правяраць праўдзівасць, бо для іх праўдзівасць гэтай гісторыі была фактам, так? Безумоўным фактам, што гэта ператварыўся чалавек у пакаранне, напрыклад, за працу на Вялікдзень, вось ён ператварыўся. І якраз сам наяўнасць гэтага незвычайнага вялікага камня, яна і сведчыла пра тое, што гэта гісторыя праўдзівая. А камяні ўжо пачалі расколваць ужо якраз у часы, калі адбываліся трансфармацыі ў грамадстве, калі ўжо адыходзілі ад веры, і асабліва ў савецкія часы, калі камяні актыўна выкарыстоўвалі у гаспадарчыя патрэбы, у будаўніцтве, ці проста знішчалі якраз такі ў межах гэтай атэістычнай прапаганды і барацьбе увогуле з якой-небудзь праявай рэлігійнасці. Таму так, з таго, што мы ведаем, у традыцыйным грамадстве такога не было. Але з таго, што мы зноў-такі можам ведаць па якраз такі фальклорных звестках і нават па пісьмовых крыніцах, людзі ўсё ж такі спрабавалі правяраць паданні пра захаваныя скарбы пад валунамі. І тое, што іх капалі, шукалі, гэта дакладна. Вось гэта правяраць маглі. Скарб адшукаць маглі. А вось каб раскалоць камень, каб праверыць, ці ёсць там хтосьці, то не, такіх прыкладаў я згадаць не магу. А ты спробуй накапаць нешта пад валуном. Мы іх зараз можам уласным вачыма бачыць, што там пячора пад камянямі? Большасць камянёў, якія я сам бачыў, пра якія, не то што большасць, нават амаль усе камяні, пра якія існуюць паданні, што там былі схаваныя скарбы, і якія вось я сам наведваў, яны ўсе абкапаныя. Яны ляжаць у ямках. Так што сапраўды шукалі. Прычым ёсць цікавыя паданні, што ў 19 стагоддзі спрабавалі шукаць скарбы, што ў нашы дні спрабавалі шукаць. І пры гэтым зноў-такі часта падкрэслююць, што ніхто нічога не знайшоў, але ўсё роўна працягваюць час ад часу капаць і правяраць. Раптам пашанцуе і атрымаецца адшукаць. А ці, капаючы зараз у сучасныя часы, фактычна ж можна знайсці тыя ахвяры, якія неслі да камянёў? І гэта можа быць па сутнасці таксама нейкім скарбам. Ён не будзе каштоўным, але ён будзе нейкім даўнім. Ведаеце, тэарэтычна, канешне, гэта магчыма, бо з аднаго боку, я гаварыў, што культ камянёў можа скласціся ў любы час, калі адбыўся вось гэты сакральны прэцэдэнт. Аднак, канешне, ёсць жа камяні сапраўды, якія шануюцца не адно стагоддзе, і ў тым ліку з дахрысціянскіх часоў. І тэарэтычна вакол іх можна адшукаць культурны пласт, можна адшукаць пэўныя артэфакты. І зноў жа шэраг камянёў з'яўляецца не толькі помнікамі прыроды, але таксама гісторыка-культурнай каштоўнасцю, помнікамі археалогіі. Таму увогуле, трэба адразу сказаць, што капаць каля камянёў нельга. Нават калі там існуюць паданні пра гэта, гэта не адпавядае нашаму заканадаўству. Акрамя таго, што гэта не адпавядае заканадаўству, таксама трэба разумець, што вось гэтыя такія дзеянні ўварвання, гэта несанкцыянаваныя, незаконныя раскопкі каля камянёў, яны могуць проста прывесці да таго, што зноў ж такі гэтая важная археалагічная навуковая інфармацыя, культурны пласт, гэты артэфакты могуць быць страчаны. Калі чалавек не мае кампетэнцыі, ён зразумела капае не паводле метадалогіі прыняты, ён проста можа нават прапусціць. Аскепкі керамікі, напрыклад, для звычайнага чалавека фактычна нічога не значыць, многія нават могуць не звярнуць увагі. Але для нас, для навукоўцаў, гэта мае, канешне, вялікае значэнне. Таму, капаць нельга. Але знайсці тыя ці іншыя артэфакты магчыма, і археолагі знаходзілі. Праўда, адразу магу сказаць, што з таго, што мы ведаем па археалогіі, немнога знаходзім. Тут не трэба думаць, што там проста будзе артэфактаў, як не ведаю, на нейкім замку, паселішчы ці ў кургане. Справа ў тым, што трэба разумець спецыфіку гэтага культа камянёў. Калі камень уключаны ў каляндарна-абрадавую дзейнасць, гэта культавы камень. Але што гэта можа быць? Гэта можна прыйсці, праспяваць песню каля валуна і ўсё. Але гэта культ, гэта культавы камень, але гэта не пакідае нейкіх археалагічных слядоў. Ці, напрыклад, прынеслі на камень ахвяраванні, і згадкі, што лілі напоі, напрыклад, на камень дзед з мінскага капішча так званага, лілі віно, мёд, малако. Ці прыносілі пэўныя прадукты харчавання, хлеб, яблыкі, арэхі.
Гэта ж таксама гэта все знікае археалагічна, гэта немагчыма прасачыць. Вось, ну, маглі распаліць вогнішча, да, вось археолагі могуць адшукаць гэты сляды вогнішчаў, можна адшукаць аскепкі керамікі, у якой прыносілі гэтую ежу, ці маглі каля камянёў у межах святкавання таго ж там купалі. Ёсць такія прыклады камянёў, вось каля якіх святкавалі купалі. Ну, вось гэта кераміка, у якой гэтая ежа была. Нейкія манеты гіпатэтычна можна адшукаць, але гэта ўжо дастаткова позняя з'ява, то ўжо хутчэй будзе там 19-20 стагоддзе. Ну і нейкія можа быць асобныя там артэфакты, да, там, ну, такі, ну, нейкія прадметы асабістага карыстання, якія прыносілі ў ахвяраванне, там, ну, не ведаю, там пярсцёнак, там нацельны крыжык, там, ну, ці штосьці завушніца, да, ці штосьці такое. Ну і гэтага будзе немнога, бо з тых раскопак, якія вось мы ведаем на сёння на тэрыторыі Беларусі, якія даследаваліся археалагічна, звычайна знаходзім рэшткі вогнішчаў, керамікі, аскепкі, могуць быць якраз гэтыя познія манеты і, ну, нейкія такія асобныя прадметы. Чагось такога, канешне, велізарнага, глобальнага мы не знайшлі. Хаця вось, напрыклад, той жа ёсць згадкі ад братоў Тышкевічаў, так, якія ладзілі экспедыцыю па Вяллі. Ёсць такі вялікі альбо літоўскі камень у ваколіцах вось вёскі Ашмянец, это сучасны Смаргонскі раён, і вось захаваўся малюнак у гэтай кніжцы і Вілія і яе берагі, захавалася апісанне, і вось Тышкевічы яны даследавалі, у тым ліку археалагічна, гэты камень, вялікі камень, і напісвалі, што вакол яго было яшчэ кола з меншых камянёў. І вось пад адным з гэтых камянёў гэтага маленькага кола яны знайшлі там дзве каменныя сякеры. Да, вось, ну, гэта таксама вось якраз такі сляды, ну, пэўнага шанавання гэтага валуна. Але на гэтым як бы ўсё, больш нічога яны там не знайшлі. Так што вось прыкладна так гэта выглядае, скажем, археалагічная спадчына. Скарбаў ніхто яшчэ у нас не знаходзіў, прынамсі афіцыйна археалагічна. З чаго мы ўвогуле пачыналі? З узгадкі вёскі Тэйкі і тое, што досыць нядаўна там адкопвалі камень ахвярнік. І мы зараз некалькі разоў узгадвалі ўвогуле прыклады ахвяраванняў. І як я памятаю, Александр з роднага края, ён зазначаў, што не так шмат увогуле гэтых камянёў ахвярнікаў існуе ў Беларусі. Ці сапраўды гэта так, і пра што гэта ўвогуле сведчыць, калі гэта так, што іх мала? Так, тут вось этот тэзіс трэба удакладніць, і буду дакладняць я яго здалёк, ужо прабачце, але трэба, да, гэта пракаментаваць. Увогуле трэба адказаць на пытанне, колькі у прынцыпе мы ведаем сакральных камянёў на тэрыторыі Беларусі на сённяшні момант. Канешне, дакладнай лічбы няма, але вось паводле падлікаў апошніх гадоў мы можам назваць лічбу прыкладна 500 святых камянёў, як бы ўсіх катэгорый, усіх відаў, якія мы ведаем, якія зафіксаваны ў этнаграфічных, пісьмовых, фальклорных крыніцах, якія захаваліся ці не захаваліся, але проста мы пра іх ведаем. Недзе 500 гэтых камянёў. Такі, а ўжо ў сваю чаргу, вось уся гэтая каменная спадчына, яна падзяляецца на гэтыя розныя віды, так? І калі мы гаворым пра ахвярнікі, да, зноў жа, што такое ахвярнік? Ахвярнік – гэта камень, які быў таксама задзейнічаны ў абрадавых дзеяннях, так? І гэта месца, дзе пакідалася вось гэтае паднашэнне да багоў ці там да Бога, ўжо калі мы гаворым пра рэаліі ўжо хрысціянскіх часоў. У якім выглядзе, да, гэтыя ахвяраванні яны былі. Зноў-такі, вось, іх маглі нешта пакласці на камень, маглі паліваць, да, калі, напрыклад, пра напоі мы гаворым, іх вылівалі на камні. Да, там пытанне, што з гэтымі ахвяраваннямі потым адбывалася. Ну, калі, напрыклад, мы гаворым пра манеты. Ну, пра 19 стагоддзе мы ведаем адказ на гэтае пытанне. Часткова хаця б. Вось, ну, у старажытнасці можам здагадвацца. Бо гэта тое, што нешта там пакідалася. Колькі канкрэтна было ахвярнікаў, ну, на гэтае пытанне ўжо ніхто не адкажа, бо ёсць ахвярнікі сталыя, якія з'яўляюцца часткай таго ці іншага сакральнага комплекса. І вось гэты камень і выконваў найперш функцыю ахвярніка. Гэта была яго, як бы, асноўная задача, да, асноўнае прызначэнне.
Але ёсць камяні, якія маглі выконваць ролю так званых сітуацыйных ахвярнікаў. Гэта такі проста нейкі святы камень, але з той ці іншай нагодзе ён мог выкарыстоўвацца для ахвяравання, да? Нешта там магло адбыцца, але гэта магло быць адзінкава, разава. І будзем мы гэта залічваць ці не будзем, мы ўвогуле пра гэта не ведаем. А калі мы вяртаемся якраз такі да гэтага ахвярніка, які быў знойдзены каля могілак у ваколіцах Тейкі, то тут гаворка ідзе пра тое, што гэта ахвярнік канкрэтнага гістарычнага тыпу. Гэта так званыя цыліндрычныя камяні з чашападобным паглыбленнем. Гэта дастаткова спецыфічны тып ахвярных камянёў, характэрны для балцкай традыцыі, найперш літоўскай традыцыі. І гэтыя камяні, яны ў прынцыпе лакалізуюцца на тэрыторыі сучаснай Літвы найперш, Беларусі, Польшчы і Латвіі, зноў-такі у тых рэгіёнах, дзе зафіксавана сярэднявечнае балцкае літоўскамоўнае насельніцтва. Гэта яшчэ, в прынцыпе, камяні такога тыпу, яны з'яўляюцца дастаткова выразным нават этнічным, этнакультурным, дакладней, маркерам. І камянёў такога тыпу на тэрыторыі Беларусі, сапраўды іх не так шмат. Агулам, увогуле, з розных краін прыкладна вядома дзесьці, калі не памыляюся, каля 40 камянёў. На тэрыторыі Беларусі камянёў такога тыпу, это ахвярнікі, так, мы гэта ведаем, такіх камянёў, прыкладна 15. Мы ведаем на сённяшні момант. Не ўсе яны захаваліся, але мы ведаем дзесьці пра 15. Таму, канешне, ад агульнай масы у 500 святых камянёў 15 гэта не так, канешне, шмат. Але гэта не ў прынцыпе ахвярнікаў, а ахвярнікаў канкрэтнага тыпа, які быў знойдзены, які быў даследаваны у ваколіцах Тейкаў. Вы калі пісалі пра гэты ахвярнік, былі каментары пра тое, што гэта не камень ахвярніка, гэта частка жорнава, недапрацаваная. А дзе розніца паміж імі? Як на аматарскае вока адчуць, дзе гэта камень-ахвярнік, а дзе гэта частка млына? Давайте будзем глядзець на самую такую выразную дэталь. Гэта адтуліна. Калі гэта нарыхтоўка пад жоран, ці жоран, адтуліна, канешне, будзе скразной. Прычым, калі гэта жоран вялікага памера, то ён не заўсёды, але звычайна мае яшчэ характэрныя такія бакавыя выемкі вакол цэнтральнай адтуліны для мацавання ўсёй канструкцыі, каб можна было круціць гэтыя жорны вялікага памеру. У малых жорнаў такіх адтулінаў няма, а на вялікіх яны ёсць. Таму, калі мы бачым гэта вялікі камень цыліндрычнай формы, то гэта ўсё ж такі ўжо вялікія памеры, і на гэтую адтуліну варта звяртаць увагу. І, канешне, у ахвярніка гэта не скразная адтуліна, гэта чаша. Яна мае паглыбленне звычайна каля 20 сантыметраў. Прычым відавочна, што гэта чаша, яна завершаная. Гэта бачна, што гэта не тое, што хтосьці пачаў свідраваць, стаміўся, кінуў гэтую працу і пайшоў. Недасвідраваная адтуліна, яна будзе бачна. Там будуць трошкі іншыя тэхналагічныя сляды. Можа быць, аматар не зразумее, што гэта недапрацавана, але ў прынцыпе зразумець можна. Але у ахвярніках эта чашка будзе все-таки выразна апрацаваная. Гэта відавочна. Акрамя гэтага, калі мы зноў жа давайце звяртацца да канкрэтнага прыклада з Тейкамі, па фотаздымках, можа быць, гэта не зусім зразумела, але гэта велізарны камень. Я скажу шчыра, я сам, калі ўпершыню пабачыў, я здзівіўся. Бо нават гэтыя камяні такога тыпу, яны нават самі трошкі меншыя. Ён велізарны. Такіх жорнаў я ніколі не бачыў, там нават на самых вялікіх млынах. Таму, канешне, гэта не жоран. Тут таксама ёсць розныя іншыя прыкметы, ці ёсць фальклорная традыцыя, звязаная з гэтым камнем. У Тейках яна ёсць. Канешне, на ўзроўні ўспамінаў асобных, але тым не менш ёсць. Археалагічныя следы пэўныя шанавання таксама атрымалася прасачыць. Таму у выпадку з Тейкамі мы можам ужо дакладна сцвярджаць, што гэта канкрэтна ахвярнік, але не нарыхтоўка пад жорны. І ў гэтым, скажам, і праблемка ёсць, што сапраўды так атрымалася, што камяні, гэтыя ахвярнікі такога тыпу, яны цыліндрычнай формы, з гэтай чашай пасярэдзіне, звычайна маюць акруглую цыліндрычную форму, з акруглай паверхняй,
і, ну, канешне, можна збытаць. Але ёсць яшчэ адна характэрная прыкмета. Праўда, яе можна зразумець толькі калі ты бачыш ніжнюю частку вось гэтага ахвярніка. Амаль што ўсе вядомыя ахвярнікі такога тыпу, яны альбо маюць трошки розны дыаметр верхні і ніжні. Ніз будзе больш масіўны, больш шырокі. Гэта рабілася для таго, каб камень устойліва стаяў у зямлі, так? І каб яго нельга было перакуліць. Ці наадварот, гэтыя камяні яны будуць мець трошки завостраныя ад прыроды, да, вось завяршэнне завостранае, альбо наадварот апрацаванае чалавекам. І таксама гэта рабілася для таго, каб камень больш стаяў устойліва. Фактычна, вось зноў жа з археалагічных раскопках на тэрыторыі Літвы ёсць фотаздымкі, як бы я чытаў і артыкулы справаздачы па гэтай тэме. Вось такія злёгку завостраныя камяні, яны у аснаванні маглі абкладацца іншымі, больш дробнымі камянямі. Ну і такім чынам атрымаліся такі невялікі брукаваны пастамент. Зноў-такі это рабілася для устойлівасці гэтага ахвярніка. Жораны, зразумела, у іх роўны дыаметр, што зверху, што знізе. І нарыхтоўка пад жорнай, таксама яна не будзе так выглядаць. Таму вось гэта тая прыкмета, да, па якой мы таксама можам адрозніць. Каб было зноў-такі зразумела, ахвярнік гэтага тыпу быў знойдзены, калі чысцілі руіны гальшанскага замка. Я таксама напісаў артыкул пра гэты камень. І вось яго знайшлі, і гэты камень зараз выстаўлены перад вежай, да, як бы кожны наведвальнік замка гальшанскага можа гэты ахвярнік убачыць. Ён перакулены на бок. Ну, з аднаго боку, гэта можа быць не вельмі добра, да, бо все-таки яго становішча павінна быць іншым, чашкай наверх. Але гэта зручна для таго, каб чалавек змог паглядзець з розных бакоў. І вось там якраз выдатна бачна вось гэты варыянт, калі гэты гальшанскі камень трошкі завостраны ўнізе, і там бачна нават кропкі ад інструмента, якім апрацоўвалі. Ну і відавочна, што гэта ніякі не жоран, там, гэта адразу зразумела. Ну і зноў жа памеры тут адыгрываюць таксама пэўную сваю ролю. Я б хацеў запытацца бліжэй да сучаснасці і пра тую каштоўнасць, якую маюць камяні. У 1985 годзе у Мінску ствараецца музей валуноў. І мне вось цікава ваша меркаванне, як увогуле ацэньваеце гэтую ідэю і яе рэалізацыю. А пасля ўжо дакладню свае пытанні адносна каштоўнасцей. Пытанне такое ваше можна было чакаць у тым ці іншым сэнсе, але ўсё ж такі не чакаў. Я асабіста ацэньваю станоўча стварэнне музея валуноў. Паспрабую вельмі коротка адказаць, чаму. Трэба зразумець, калі ствараўся музей валуноў. Яго рашэнне было прынята другая палова 70-х гадоў, калі актыўна ішлі там працэсы меліярацыі, гаспадарчага засваення. Гэтыя камяні, як і прыродныя, да, простыя камяні, так і святыя, яны дастаткова масава знішчаліся. І якраз вось гэтая ідэя стварэння вось гэтага, ну, гэта мы цяпер называем парк ці музей. Найперш ён ствараўся як такая навуковая лабараторыя пры інстытуце геахіміі, геафізікі Акадэміі навук БСР. І вось якраз такі ініцыятары, да, там Гаўрыла Гарэцкі, Радзім Гарэцкі, які актыўна гэта ўдзельнічаў, там Валер Вінакураў, Эрст Ляўкоў. Была ідэя ў тым, каб якраз такі захаваць каменную спадчыну, прыцягнуць увагу да яе. І дзякуючы вось гэтай працы па стварэнні музею валуноў, што адбылося? Па-першае, многія камяні атрымалі ахоўны статус. Да гэтых экспедыцый 70-х, 80-х там лічаныя адзінкі. Я зараз не магу сказаць, я не памятаю шчыра гэтую лічбу дакладную, але гэта былі адзінкавыя камяні, якія мелі статус історико-культурнай каштоўнасці ці помніка прыроды. Але пасля гэтых экспедыцый лік пайшоў на сотні. І яны даказалі, што яны каштоўныя, яны абгрунтавалі наданне гэтых статусаў. Гэта першае. Па-другое, з гэтых экспедыцый пачалося навуковае вывучэнне з гэтага накірунка так званай сакральнай геаграфіі. Не толькі святых камянёў, з іх пачалі, але і потым вывучэнне святых крыніц, пагоркаў, дрэваў і гэтак далей. Каб не гэтая праца, ну, я не ведаю, калі б гэтыя даследаванні пачаліся, і які пласт ведаў мы бы згубілі незваротна. Вось геалагічныя экспедыцыі, яны не толькі шукалі камяні, яны запісвалі паданні, яны ўсё фіксавалі.
Няма ў нас часу, я магу многа распавядаць прыкладаў, у тым ліку вельмі такіх зусім свежых, але пакуль, на жаль, не магу пра гэта распавесці, там яшчэ свая гісторыя цягнецца. Але дзякуючы зноў-такі гэтым экспедыцыям, вось мне з калегамі атрымалася адшукаць камень, які лічыўся згубленым, зніклым у 30-е гады, а мы яго знайшлі. Дзякуючы зноў-такі тым запісам, якія зрабілі стваральнікі музея валуноў. І вось, таму гэта, безумоўна, станоўча. Зноў жа, не трэба думаць, да, у народнай традыцыі, напрыклад, ёсць забарона на перамяшчэнне святых камянёў. Гэта нельга рабіць, за гэта ёсць пакаранні, якія гэта рабілі, яны скончылі жыццё там вельмі кепска. Шмат паданняў пра гэта ёсць, гэта парушэнне забаронаў, гэта святатацтва, так. Але не трэба думаць, што стваральнікі музея валуноў проста цягнулі, што ім захацелася, што ім спадабалася. Зусім не. Яны знайшлі, яшчэ раз падкрэслю, сотні камянёў, пра якія былі там згадкі ў 19 стагоддзі, але на момант ужо позне-савецкі мы не ведалі, ці нават захаваліся гэтыя камяні. А яны гэта пацвердзілі, яны гэта знайшлі. І мы цяпер ведаем, дзе яны, толькі дзякуючы гэтым знаходкам. Мо мы не ведалі на сёння пра гэта. Яны прывезлі ў музей валуноў тое, што нельга было пакінуць на месцы. Тыя ж вядомыя камяні са стаек Лагойскага раёна з выявамі розных знакаў, ішло будаўніцтва дарогі. Калі б іх не забралі, все, яны былі б там закапаныя, разбітыя, мы пра іх бы таксама не даведаліся. Але пры гэтым, перад гэтым перавесці археолог Георгій Штыхаў праводзіў там раскопкі. Вось камяні, якія забіралі, фіксаваўся кантэкст. Даўгінаўскі стот, калі перавозілі, можна, конечно, было б пакінуць, это ўсё дыскусійна, так? Але таксама былі праведзены раскопкі, запісваліся сведчанні мясцовых жыхароў, кантэкст не губляўся, яны зафіксавалі, што маглі, і толькі потым перавозілі. Тот же камень дзед з мінскага капішча, яго проста падчас будаўніцтва метро яго б скінулі б у катлавану, ваду і ўсё. Таму я асабіста яшчэ раз станоўча ацэньваю. Бо вярнуць на месца можна, да? Была б толькі воля і ахвота. А вось калі б іх хаця б не сабралі так, яны б зніклі. Таму тут з розных бакоў я ацэньваю гэту з'яву як станоўча. Наконт перасоўвання камянёў, я хацеў запытацца пра тую каштоўнасць, якую нясуць камяні у музеі валуноў. Чаму такое пытанне ўзнікла? Бо ў маім разуменні, калі камень, вялізны такі валун стаіць у нейкім месцы там каля некай вёскі ў лесе там у Шумілінскім, напрыклад, раёне, то ён выконвае у тым ліку некую краязнаўчую функцыю, бо ён стаіць у пэўным месцы, ён апісвае і паказвае некую культуру і побыт, які існаваў у гэтым самым месцы. І тым самым ён мае некую вось гэтую краязнаўчую каштоўнасць. А калі камень перасоўваецца штучна ў некае іншае месца, то якую ён тады каштоўнасць нясе? Ён жа згубіў фактычна тое культурнае наваколле, што ён меў вакол сябе. Ён згубіў. Але перад тым, як зноў жа пачаць паразважаць на гэты конт, давайте паспрабуем так абагуліць, якія ўвогуле функцыі выконваюць святыя камяні. Калі паглядзець, напрыклад, на часы існавання традыцыйнага грамадства, то, канешне, найперш гэта сакральная функцыя, так? Камяні яны былі цэнтрамі пэўнага абрадавага жыцця, святочнага жыцця. Вакол камянёў існаваў шэраг паданняў, якія на міфалагічным узроўні, скажем так, выкладалі людзям гісторыю станаўлення свету, якія тлумачылі традыцыю, якая грунтавалася на шанаванні гэтага комплекс тых паданняў. Акрамя гэтага, камяні, таксама святыя камяні, яны выконваюць функцыю захавання гістарычнай памяці гэтага населенага пункта, бо з шэрагам валуноў звязаны, скажем так, паданні такого мікрагістарычнага характара, але якія апісваюць такі агульны гістарычны кантэкст, які адбываўся на нашых землях у той ці іншы гістарычны перыяд. І той же, напрыклад, князь Камень у Барысаўскім раёне, там ёсць паданне пра тое, што гэта скамянелы шведскі военачальнік, часоў 18 стагоддзя. Вось гэтая падзея такая мікралакальная, але праз гэта людзі захоўвалі памяць пра тую гісторыю паўночнай вайны, якая адбылася. Акрамя гэтага, камяні выконвалі функцыю такога маркера у прасторы для арыентавання. Это добра апісана, пра гэта гаварыў у гістарычных дакументах, як арыенціры. Ці проста пайшлі мы у лес, у грыбы,
і там арыентуемся па вось гэтаму там валуну, які стаіць. То бок мы бачым такія разнастайныя функцыі. І канешне, для сучаснага чалавека, акрамя гэтых функцый, гэтыя камяні гэтых функцый працягваюць захоўваць, канешне, вельмі важна вось тое, што гэты камень ён можа выконваць гэтыя функцыі, калі толькі ён знаходзіцца ў тым прыродным і культурным асяроддзі, які ёсць. І канешне, у такім выпадку камень нельга выдзіраць з гэтага асяроддзя. Але проста яшчэ раз я хочу паўтарыць, што ў выпадку з музеем валуноў менавіта тыя сакральныя камяні, якія былі прывезены, яны трапілі туды пасля таго, як тое асяроддзе, у якім яны існавалі, было знішчана. Ці вось-вось яно павінна было быць знішчаным. Таму канкрэтна ў выпадку з музеем валуноў, яны, канешне, там згубілі. Але яны набываюць новыя функцыі. Якраз яны ўжо пачынаюць ствараць новы этнакультурны ландшафт, нават новы культавы ландшафт. Бо ў нейкай ступені, я калісьці нават і пісаў такі публіцыстычны артыкул на гэты конт, што ў нейкай сэнсе музей валуноў сам пачынае ператварацца ў новае свяцілішча, ў новую сакральную прастору, якая працуе, рэальна працуе. Шмат людзей наведвае музей валуноў там не проста пагуляць, адпачыць, але менавіта з мэтай рэлігійнай памаліцца каля гэтых камянёў, там, у прыватнасці камень-дзед, так, ось як аб'ект шанавання, памаліцца, там здзяйсняецца ахвярапрынашэнне, зноў-такі калектыўныя, асабістыя, прымеркаваныя да святаў народных ці з нейкай іншай індывідуальнай нагоды. Гэта ўсё ёсць. Праўда, мы ведаем іншыя кепскія прыклады. Вось, можа быць, памятаць, такая была гісторыя, калі хацелі стварыць такі аналаг музея валуноў у Воранаўскім раёне. Вось там гэта было зроблена бязглузда. І гэта ідэя, на шчасце, не атрымалася давесці да канца. Гэта ініцыятыва была спынена. Вось у тым ліку пра змяшальніцтва грамадства. Калі хацелі стварыць як нібыта хорошо, але тады якраз такі пачалі прывозіць камяні, проста якіх выдзіралі з рэальнага натуральнага асяроддзя, прычым гэтыя камяні працягвалі шанавацца мясцовымі жыхарамі, а іх забіралі і везлі. Ёсць прыклады іншыя, калі таксама там хтосьці хацеў звесці той ці іншы камень, а мясцовыя жыхары сталі на абарону і не давалі, каб гэты камень вывезці. Дарэчы, такія гісторыі вядомы не толькі пра святыя, але нават пра звычайныя камяні. Таму так, ёсць і негатыўныя прыклады. Але зноў жа, калі мы вяртаемся да музея валуноў, у канкрэтна гэтым выпадку, тыя функцыі былі страчаны, але ўсё ж такі тое асяроддзе таксама было страчана. І ці ёсць там ужо людзі, якія там шанавалі гэты камень, якія працягвалі б яго шанаваць, таксама вялікае пытанне. А як ввогуле ацэньваеце тую эфектыўнасць, якую нясе музей? Ці можа быць ён больш эфектыўны праз большую тэхналагічнасць, напрыклад? Бо ён быў заснаваны яшчэ ў часы Савецкага Саюза і фактычна, наколькі я разумею, не шмат чаго новага дадалося. Все правильно разумееце, адкрыццё было ў 1985 годзе, і тое, што было створана тады, тое мы бачым і сёння, прычым нават у трошкі ўжо нават і страчаным выглядзе, бо шэраг тых распрацовак, ідэй, якія былі закладзены, якія былі рэалізаваны ў 90-е, 2000-е гады, яны былі згубленыя. І цяпер гэтага мы не бачым, гэтага няма. Больш за тое, там былі ж цэлыя там праекты, ідэі працягваць гэты музей валуноў, але не ў сэнсе таго, каб весці новыя камяні. А ў тым плане, што там планавалася ж зрабіць кшталт такога гістарычнага парка, які быў прысвечаны гісторыі першабытнай, геалагічнай, там каменнага веку, там фауне, там каменнага веку. Праўда, гэта ўсё не было рэалізавана. Вось, таму мне падаецца так, што гэтае месца мае свой патэнцыял. Ён дастаткова можа быць багатым. І нават не толькі ў тым плане, што можна тую старую ідэю да яе вярнуцца і зноў рэалізаваць, так? Але нават з тым, што ёсць. Бо, канешне, людзі, хтосьці чуў, то што там ёсць нейкія камяні там ёсць, але што гэта за камяні, адкуль гэтыя камяні, ніхто не ведае. Экскурсіі там бываюць, я таксама тэставаны курсавод, якраз такі па тэме музея валуноў у тым ліку. Я час ад часу раблю там экскурсіі, гэта ж ясна, што гэта ўсё-такі нейкія адзінкавыя выпадкі. Калегі мае таксама робяць. Но ўсё роўна гэта не масавы ахоп.
Таму так, праз нейкую тэхналагічнасць, там, не ведаю, даведнікі мультымедыйныя, можна як бы пашыраць інфармацыю, у тым ліку пра тыя камяні, якія там. А ці ведаеце ўвогуле, ну там, мабыць, у вас у галаве ёсць нейкія замежныя прыклады некага такога кшталту, якія могуць выступаць, такую выконваць функцыю ролевай мадэлі для музея? У мяне такіх прыкладаў няма. Канешне, ёсць пэўныя аналагі ў іншых краінах, але што цікава, у пэўнай ступені наш музей валуноў быў, напэўна, першым у сваім родзе. Там у Літве ёсць прыклад, але ён быў створаны пазней, да, нашага. І мінскі музей валуноў, ён мае, дарэчы, цалкам уся гэта тэрыторыя мае статус помніка прыроды. Притым, што там асобныя камяні маюць яшчэ свой асобны ахоўны статус, але ў цэлым гэта тэрыторыя мае статус помніка прыроды, пра што таксама не трэба забывацца, калі мы наведваем, да, гэтае месца. Вось, так я пра што? Сам па сабе гэты парк, нават акрамя вось гэтай экспазіцыі камень у жыцці чалавека, дзе прадстаўлены вось гэтыя культавыя гістарычныя валуны, ён сам па сабе мае велізарны такі, навуковы асветніцкі патэнцыял. Там усё прадумана з навуковага гледжання. Яшчэ раз падкрэслю, гэта стваралася як такая вучэбна-навуковая лабараторыя акадэмічная. Там як бы усе камяні адпавядаюць ідэі. Там камяні, да, там ёсць, як бы асноўная экспазіцыя, гэта карта Беларусі, і там камяні, скажем так, з Віцебшчыны, там гэта камяні з Віцебшчыны канкрэтна з гэтага там рэгіёна, якія прывезлі. Там камяні такой-то пароды, гэта камяні канкрэтна вось менавіта гэтай пароды. Проте што так, людзі, які прыходзяць, яны гэтага не разумеюць, не бачаць. І вось гэта трэба, канешне, выкладаць, даносіць, і тады так яго патэнцыял асветніцкі, культурны, ён будзе больш моцны. Як ввогуле ацэньваеце інтарэс да спадчыны камянёў у сучаснасці, вось у масавым грамадстве? Мне падаецца, што гэты інтарэс ёсць. І калі культ камянёў дажыў вось тых архаічных часоў, старажытных да нашых дзён, ён не знік. Гэта ўсё ж такі гаворыць пра тое, што гэтая тэма, гэты вобраз даволі важны для чалавека. Можна доўга разважаць, чаму ён важны, так? Але ўсё ж такі, як факт, гэта ёсць, цікаўнасць ёсць. Зноў, калі я на прыкладзе там у межах фэст-экскурсаводу, які ладзіўся раней, праводзіў экскурсію музею валуноў, там заўсёды ахвотных было ў разы больш, чым магчыма фізічна было прыняць. Там на адной з экскурсій там 200 чалавек прыйшло. Пры гэтым рэдкія экскурсіі па Мінску, нават самых розных цікавых тэмаў, збіралі такую колькасць людзей, што зноў жа гаворыць пра тое, што гэтая тэма цікавая. Людзі, можа, несвядома, все роўна ж працягваюць цягнуць на лецішча, так, гэтыя розныя камяні, афармляюць там розныя кампазіцыі, што таксама пэўнай ступені гэта праява. Бо камень, все ж такі, хто б што не казаў, камень – гэта неад'емная частка нашага прыроднага этнакультурнага ландшафту. І нават людзі, калі, якія, скажем так, ўжо не ўпісаныя ў традыцыйныя там практыкі, звязаныя з камянямі, тым не менш, ўсё роўна неяк яны вось павагу да валуна маюць, прынамсі хаця б такое эстэтычнага гледжання. Проста сузіранне там у сябе на лецішчы сярод кветак, да, гэта прыгожа, гэта цікава. Але нават і з такога рэлігійнага гледжання ўсё ж такі мы бачым, што аўтэнтычная традыцыя все ж таки мае працяг і захаванне дагэтуль. Так, шмат страчана, гэта натуральны працэс, яно трансфармуецца, знікае, але немала мы ёсць з аўтэнтыкі да сёння. Пры гэтым мы ведаем прыклады, калі пачынаюць новага шанавання валуноў, тым ліку з гэтага сучаснага, не будзем гаварыць памылковага, неважна, але гэтыя прыклады ёсць. Ці наадварот, старыя камяні, якія калісьці шанаваліся раней, адбываецца працэс гэтай паўторнай, новай міфалагізацыі, і яны наноў уключаюцца ў тым ліку у рэлігійныя практыкі сучаснага чалавека. Акрамя гэтага не трэба забывацца, што нягледзячы на ўсё паганскае паходжанне, царква інтэгравала культ камянёў-следавікоў у сваю практыку. Немала следавікоў захоўваюцца ў цэрквах, касцёлах, капліцах, і яны там шануюцца вернікамі. Да, нават на гэтым узроўні гэта захаванне ёсць. Таму многія элементы, я думаю, традыцыйнай культуры знікаюць і знікнуць, але камяні, мне падаецца, якраз такі будуць адным з дастаткова устойлівых
элементаў, які будзе гэты культ, гэтае шанаванне, гэтая павага, яна будзе захоўвацца і працягвацца надалей. Але ж тым не менш, калі глядзіш, куды людзі едуць на выходныя, то часцей ты бачыш рознага кшталту сядзібы касцёлы ды панскі маёнтак сула. І вось пытанне такое: ці можа увогуле каменная спадчына стаць часткай масавага турызму, і ці патрэбна ўвогуле гэтай каменнай спадчыне, каб тлумы людзей стаялі вакол іх і глядзелі? Ведаеце што? Я лічу, што камяням вось гэты масавы турызм, ён шкодны і не патрэбны. Аднак, парк гісторыі Сула, калі мы згадалі, якія там ёсць аб'екты, таксама каменнае кола, да, як бы там усё роўна гэтую тэму паказваюць людзям, і людзі едуць да яе далучацца. Хай сабе абсалютна там фантазійным выглядзе, ну, але тым не менш там гэта ёсць, што зноў-такі, да, важны такі момант падкрэслівае, да, што людзям гэта цікава і гэта трансліруецца нават на такім узроўні. Калі мы гаворым усё ж такі пра вось аўтэнтычную традыцыю камянёў і культу камянёў, канешне, яна гэтаму не трэба масавае наведванне. Ну, гэта не тыя аб'екты, куды трэба ехаць проста з цікаўнасці, каб там паглядзеў касцёл, сёння касцёл, заўтра на завод паеду, паслязаўтра там у Бровар, у там пятніцу паеду камень глядзець. Ну, як бы проста набор карцінак, так, які за гэтым нічога няма. Гэта не трэба, бо гэта зноў-такі гэта такая, ну, таксама антрапагенная нагрузка, бо камені ляжаць у прыродным асяроддзі, і яно, канешне, нейкай ступені шкодзіць. Аднак, з іншага боку, тут таксама ўсё ж такі ёсць праблема, якую трэба агучыць. Традыцыйны ландшафт, он так ці інакш знікае. Вёскі знікаюць, вёскі выміраюць. Ёсць прыклады тых святых камянёў, якія знаходзяцца каля вёсак, дзе ўжо нікога няма. Яны скора згубяцца. Калі яны не будуць зафіксаваны там з каардынатамі, зноў-такі я такія прыклады ведаю. Вось, всё, камень немагчыма адшукаць. І калі яны не будуць прадстаўлены, ну, тым ці іншым выглядзе, да, там у турыстычных, там, не ведаю, даведніках, там, ці дзесьці яшчэ, яны знікнуць абсалютна. Ну, не, сам камень застанецца, але памяць пра яго, да, абсалютна знікне. То бок тут проста вельмі важна ўсё ж такі, каб быў баланс. Масавы турызм, безумоўна, не патрэбны. Але вось нейкае такое наведванне там пэўных аб'ектаў, да, пры пэўнай арганізацыі, да, каб людзям бо зноў ж ёсць методыка там вядзення экскурсій. Як бы на кожных аб'ектах там ёсць свая спецыфіка, якую трэба ўлічваць. Таму, адпаведна, калі як бы якасна, сумленна падыходзіць там да сваёй працы экскурсаводам, турыстычным арганізацыям, гэта можна, канешне, зрабіць там невялікімі групамі, бо многія камяні, калі ў часы свайго там культу, якіх быў у росквіце, да, па тых жа дакументах 19 стагоддзя мы ведаем, што там па святах, там па выхадных там днях пэўных, то ж там маладзіковая нядзеля, там тысячы людзей маглі збірацца, прыхадзіць. То, што там натоўп, гэта таксама гэта, ну, не страшна. Страшна тое, што яны там могуць рабіць, бо раней ўсё-такі людзі прыходзілі з рэлігійнай мэтай туды. А калі проста там, каб, не ведаю, пасмажыць мяса, там, папіць піва, ці проста паглядзець, пафоткацца, ну, конечно, пафоткацца гэта не самае горшае, што можа быць. Але бываюць так, там, залезці, папрыгаць, вогнішча раскласці, ці нейкае іншае дзеянне, якое можа нашкодзіць, ну, безумоўна, гэта не патрэбна. Толькі не масава і пры ўмове правільнай арганізацыі. Бо гэта можа быць тады адным з інструментаў падтрымкі гэтай традыцыі праз якраз такі такую, ну, дадатковую, скажем так, адукацыю. Ну і як бы ёсць прыклады сучаснага, да, як бы сучаснага язычніцкага руху, якія падтрымліваюць гэту традыцыю, і гэта наведванне можа быць не турыстычным, а менавіта як паломніцтва. Вось. Да, гэта ўсё мае месца і можа быць і да надалей. Гартаеш вашу стужку ў Фейсбуку, і вы там дзеліце сваім досведам. Пабачылі тое, паглядзелі тое, гэта сведчыць пра тое. Ну, я маю на ўвазе пра камяні, пра валуны, пра не толькі нават пра камяні, а пра розныя формы каменнай спадчыны. І фактычна гэта ж у нейкім выглядзе асвета, то бок вы дзеліце сваім досведам, і людзі нешта дазнаюцца пра тую каменную спадчыну, якая існуе. І вось я хацеў бы запытацца ў вас, а навошта ўсё гэта? Што вас матывуе дзяліцца тым досведам і той зацікаўленасцю да каменнай спадчыны, якая ў вас ёсць? Дзякую, добрае пытанне. Не думаў, да, у гэтым кантэксце, навошта.
Не, ну, на самой справе думаў, так, але не думаю, што гэтае пытанне будзе сёння гучаць. Я магу адказаць на гэтае пытанне так, што найперш, сапраўды я разглядаю гэта як, такую асветніцкую дзейнасць, каб паказаць людзям, што гэта існуе, бо ёсць такія меркаванні, што гэта даўно знікла, гэтага няма, але гэта ёсць, гэта жывое, натуральнае, вось яно ёсць. І такім чынам якраз і прыцягнуць увагу людзей да гэтага, паказаць, што гэта жывое, так, што гэта не страчана. І якраз для чаго? Для таго, каб паказаць вось гэты таксама правільныя ўзоры. Бо я часта паказваю і неправільныя ўзоры, як нельга рабіць, да, каля таго у тым ці іншым месцы. Ну, я разумею, што мы можам колькі заўгодна гаварыць, што не трэба так рабіць, там, не трэба гэта наведваць, але ўсё роўна людзі будуць наведваць, хочам мы гэтага ці не хочам, будзем ім распавядаць, дзе гэтае месца ці не, каму трэба, той знойдзе, ён туды паедзе. І таму для мяне важна, каб усё ж такі, каб чалавек меў магчымасць паглядзець, нешта сапраўды даведацца, як гэта можа быць, ну, правільна, да, без нейкай там фэнтэзійнасці лішняй, без, каб не рабіць такіх бязглуздых там дзеянняў, каб проста можна было атрымаць такую інфармацыю. І каб гэтая традыцыя, таксама мая матывацыя, каб яна не знікла. Бо ўсё ж такі гэта вельмі важны элемент нашай культурнай традыцыі, нашай рэлігійнай традыцыі, і пра гэта не трэба забывацца. І калі мы не будзем пра гэта гаварыць, калі мы не будзем гэта паказваць, гэта знікне. А яшчэ адна матывацыя, у мяне ёсць, ну, прыхаваная навуковая мэта. Чаму я гэта публікую? Бо ў адказ мне прылятаюць паведамленні пра іншыя камяні, падобныя, непадобныя, там у каментарах ці ў прыватных паведамленнях. А вось там у маёй вёсцы ёсць такі-то. І бывае так, што прыходзіць паведамленне пра камяні, якія не зафіксаваны ў навуковай літаратуры. Фактычна атрымліваецца даведацца нешта новае. Таму і такі прагматычны ў мяне разлік ёсць. Калі ты гэта публікуеш, ты абавязкова атрымліваеш яшчэ нейкую дадатковую інфармацыю ў адказ. Ну і сам я таксама тут ёсць і свае ўжо там асабістыя матывы, практыкі духоўныя, у тым ліку звязаныя з тымі месцамі. Ну, але гэта ўжо, скажам так, не матыў для таго, каб пра гэта расказваць. Хаця на пэўнай ступені, наадварот, таксама на сваім уласным прыкладзе проста можна паказваць, як можна карэктна наведваць святыя камяні у тым ліку. Тэма супер шырокая і глыбокая. Але веру, што паслухаўшы эпізод, у кожнага ўзніклі свае пытанні і натуральны інтарэс давядзе вас да пошука адказу. Цікава ўвогуле, наколькі вам тэма спадчыны камянёў адгукаецца, ды ці ездзілі вы куды адмыслова да камянёў? А як вам ёсць чым падзяліцца альбо сваім уласным досведам, альбо сваім стаўленнем да спадчыны камянёў, то пішыце ў каментары ды ў паведамленні ў соцсетках праекта. Дзякуй, што даслухалі да канца. Нагадаю пра складанку «Дзень жыцця спадчыны» і магчымасць падтрымаць праект на пляцоўках. Асобна дзякую ўсім тым, хто ўвесь той час перапынка падтрымліваў і заставаўся з праектам. Мне гэта сапраўды прыемна і дае надзею. Будзем працягваць размаўляць пра спадчыну, чакайце на новыя навіны, ну і, канешне, вандруем!